Вітаю, шановне господарство. Серада, 19 червня. З вами Вітаў Ціўчык. Гэта програма «Белсад Зум». І сьогодні у нас. 100 гадоў з дня нараджэння Васіля Быкава. Спадчына і духоўныя скарбы народнага пісьменніка. Расія працягвае абстрэльваць Украіну і хваліцца падтрыманнем паўночнай Карэі. У Беларусі абяцаюць павысіць выплаты для працоўных пенсіянераў. Пажылых людзей стымулююць заставацца на працы. Сёння 100 гадоў з дня нараджэння народнага пісьменніка Васіля Быкава. Франтавік, фронтавец, сусветна вядомы літаратар. Ягоныя творы перакладаліся на дзясяткі моваў свету, а ягоныя словы пра Беларусь да гэтага часу не страцілі актуальнасці. Для мяне, як для пісьменніка і для старога чалавека, трэба, каб была праўда. Гэткімі словамі Васіль Быкаў акрэсліў галоўны прынцып сваёй творчасці і свайго жыцця. У савецкія часы ён пісаў пераважна пра вайну, і крытыкі называлі гэтую прозу акопнай праўдай. Васіль Быкаў не баяўся казаць праўду пра Лукашэнку і ягоную антыбеларускую палітыку. Праз што мусіў з'ехаць з радзімы. Жыў у Фінляндыі, Нямеччыне, Чэхіі. Пад самы канец жыцця, ужо цяжкахворы творца, вярнуўся ў Беларусь. Ягонае пахаванне ў 2003 годзе сталася шматтысячнай жалобнай дэманстрацыяй пад нацыянальнымі сцягамі. Спадарства, я хацеў бы запрасіць да размовы пра Васіля Быкава. З намі на сувязі Васіль Дранько-Майсюк, беларускі паэт, драматург, літаратуразнаўца. Спадар Васіль, вітаю вас. Дзень добры, прывітанне. 100 гадоў Васілю Быкаву, сапраўды можна сказаць, ўжо нават без нейкага лішняга пафасу, што Васіль Быкаў са сваёй творчасцю ўжо належыць вечнасці. Як ён увайшоў у гэтую вечнасць, якім ён застаўся для нас? Пытанне глабальнае нават. Я хачу сказаць, што гэта прыгожая фраза «увайшоў у вечнасць», але не трэба забываць, што ён вельмі доўга ўвогуле шукаў сябе. Быкаў праславіўся толькі ў 36 гадоў, а першы твор надрукаваў 23. Першы твор быў надрукаваны ў 47 годзе, і да 60-го года ён пакутліва сябе шукаў. Ён пісаў і пра вёску, і пра калгасы. Нават былі творы соцрэалістычныя, нават былі творы самага рознага жанру, і фельетоны, і гэтак далей. Сябе ён знайшоў у бліжэй да 60-го году, і гэта прыклад таго, што нам сім абсолютна не страшна доўга сябе шукаць, так як шукаў Быкаў. Аднайшоўшы свой стыль, ён, як вы кажаце, увайшоў у вечнасць, таму што ён першых беларускіх пісьменнікаў пасляваенных, то пачаў пісаць коротка, займальна, востросюжэтна і праўдзіва. Ён ствараў праўдзівыя вострыя трылеры пра чалавека, які трапляе ў такую вельмі небяспечную сітуацыю і нечакана сябе там праявляе. Ягоныя творы чытаць аднолькава цікава ўсім, не толькі беларусам, таму што ён закранае не толькі беларускія тэмы, а ўвогуле наднацыянальныя, агульначалавечыя. І таксама быў адзін з першых з нашых літаратараў, хто закрануў менавіта гэты момант. Вось. І тут адказ, напрыклад, на наступнае пытанне, чаму Быкаў папулярны не толькі ў Беларусі. Бо праблемы яго герою, яны блізкія ўсім. І в'етнамцам, і амерыканцам, і азербайджанцам, і армянам, і габрэям, і палестынцам. Усім, хто быў у некай вострай пагранічнай сітуацыі. Калі глядзім на біяграфію Васіля Быкава, то здавалася, нават за савецкім часам, праз тое, што ён быў на фронце, праз тое, што пісаў пра Другую сусветную вайну, нават савецкая ўлада так ці інакш, але ўсё роўна яго паважала, шанавала як пісьменніка, і многія людзі нават не ведаюць пра тое, што Быкава таксама падвяргалі цэнзуры. Так? Калі ўзгадаем твор «Мёртвым не баліць», то ўвогуле была забарона на ягоны друк. Вось, раскажыце, калі ласка, пра гэтую, можа, менш вядомую старонку гісторыі, як Васіль Быкаў быў, скажам так, у контры да гэтай савецкай рэчаіснасці. Трэба пачаць з таго, што Васіль Быкаў, прынамсі, другой палове 50-х, не быў такім яркім антысаветчыкам. Нават дзесьці ў прыватным лісце пісаў з негатывам там пра Пастернака, яго доктар Жываго, было і такое. Але затым, дзякуючы ўплыву сваім сябрам, дзякуючы ўплыву агульнай гэтай атмасферы, якая была ў часы хрушчоўскай адлігі, ён усё больш і больш выходзіў на свой праўдзівы голас. Гэта значыць, ён пісаў не нейкія ідэалагічныя рэчы, а пісаў менавіта праўду пра чалавека. І што самае цікавае, у гэты перыяд свабоды, калі здавалася, пішы, што хочаш, гэта пачатак 60-х гадоў, ён першы, напрыклад, у творы «Адна ноч», паказаў, што свае бываюць страшнейшыя нават за ворагаў.
І гэтая тэма затым з вялікай сілай прагучала ў «Мёртвым не баліць», які быў апублікаваны ў 65-м годзе. І ў гэты час Быкаў сапраўды верыў таму, што можна пісаць пра што хочаш і як хочаш. У 65-м Быкаў ўжо папулярны на ўвесь Савецкі Саюз. У яго ўжо выйшла экранізацыя альпійскай балады. Яму здаецца, што ён можа ўсё. Але ён забывае пра тое, што да ўлады праходзіць Леанід Іліч Брэжнеў, і мяняецца вектар. Ужо нельга казаць пра Сталіна, што ён кепскі. Ужо шмат што нельга. І таму і пачынаюцца супраць Быкава рэпрэсіі з другой паловы 60-х. І мы пераходзім у адзін з самых трагічных яго момантаў, калі яго, можна сказаць, імкнуцца зламаць маральна, а імкнуцца зламаць не кідаючы там у вар'ятню ці яшчэ куды, а даючы медалі, даючы ўзнагароды, даючы магчымасць публікавацца. Але цяпер трэба публікавацца так, каб спадабацца Машэраву, каб быць лаяльным уладзе. І Быкаў, пайшоўшы на гэта, ён адчуваў сябе вельмі кепска. І яму ўлада давала з аднаго боку больш узнагарод, чым нават Івану Петровичу Шамякіну. Вось, выпускала за мяжу, публікавала на ўсіх мовах свету, амаль на ўсіх мовах свету, так? А ён сябе адчуваў, як гэты рыбак з твора Сотнікава. Сам сябе дакараў, сам сябе за гэта не любіў і ненавідзіў тую ўладу, якая яго паставіла перад такімі абставінамі. Вось. І таму, будучы папулярнейшым савецкім пісьменнікам, ён быў такі незадаволены, злы і ў першую чаргу на самога сябе. І вось чаму, калі наступіла перабудова, ён адзін з першых з нашых класікаў, хто сказаў пра сябе: «Я слабы, я не мог пісаць у стол, я хацеў друкавацца». Гэта вялікая трэба мужнасць такое пра сябе сказаць. І казаў з вялікай горычаю пра сваіх калегаў, якія таксама былі асцярожныя, якія таксама стараліся больш супрацоўнічаць савецкай сістэмай, чымсьці ісці ў рожкі. І вось чаму ён далей помсціў гэтай сістэме не толькі за ўсе рэпрэсіі, якая яна рабіла супраць нашай культуры, а і канкрэтна, што яна яго мучыла, яна яго ператварала ў тое, чым ён не хацеў быць. Гэта была яго асабістая помста сістэме камуністычнай і далейшай. І вось чаму ён так актыўна супраць яе змагаўся, рызыкуючы сваім уплывам, рызыкуючы тым, што частка прыхільнікаў адкалолася. Вось, але ён тады, што называецца, раскрыўся. Як той герой Джанга з фільма «Тарантіны», ён вызваліўся. І ў тым вызваленні стаў яшчэ больш цікавым 80-е і 90-е гады. І творча цікавым, і ўвогуле цікавым. Калі кажам пра 90-е гады, вось вы згадалі, што дзякуючы такой, скажам так, абстаноўцы, якая змянялася, таму што знікаў гэты вось нейкі ціск, разваліваўся Савецкі Саюз, Беларусь дабыла незалежнасць, і Васіль Быкаў пачаў пісаць таксама на тэмы, не звязаныя з другой сусветнай вайной. У прыватнасці, ведаем «Жоўты пясочак», гэта пра расстрэлы НКВД, пра сталінскія рэпрэсіі, альбо «На чорных лядах», пра змаганне слуцкіх паўстанцаў. На вашую думку, вось думку літаратуразнаўцы, як Васіль Быкаў знайшоўся ў гэтых іншых тэмах, так? Таму што ён мае ўсё ж такі гэты імідж чалавека, які прайшоў другую сусветную вайну, чалавека, які быў на фронце, які найперш апісваў тую трагедыю. Васіль Быкаў, ну, з канца 50-х гадоў знайшоў, як бы, пра што пісаць, так? Ён пісаў пра вайну, галоўныя героі ці партызаны, ці простыя салдаты, ну, у крайнім выпадку там афіцэры, і заўсёды гэта невялічкая група людзей альбо двое-трое, у іх ёсць нейкае заданне, у канцы амаль усе гінуць. І гэта ягоная схема такая, яна хутка, ну, неўзабаве, ўжо на працягу 10-20 гадоў, гэта стала некай ўжо схемай. Ён сам адчуваў, што стаў закладнікам гэтага. Гэта як фільмы Хічкока, з фільму ў фільм, чалавек трапляе ў сітуацыю, дзе ён вымушаны даказаць, што ён не забойца. Дык вось, Быкаў апынуўся ў некай такой, ну, не той каб пасцы, але, ну, это ўжо было зразумела. Зразумела, як ён пісаў. І вось 90-е гады далі яму свабоду не толькі свабоду выказыванню на трыбуне, свабоду выказыванню як публіцыста, але як творцы. Ён, зноў жа, адзін з нямногіх нашых пісьменнікаў, то там у раёне 70 гадоў і пасля 70 творча абнавіўся так, як ніхто з нас. Ён пачаў пісаць, ён не толькі на ваенныя тэмы, ён пачаў пісаць хорор, прыпавесць труп, казкі, хвастаты, сатырычныя творы і самаіранічныя творы, як, напрыклад, «Інтэграцыя» альбо «Свіст». Ён ствараў розныя творы паводле жанраў, фэнтэзійныя «Насарогі ідуць», якія я са сваімі вучнямі праходжу, дзецям вельмі гэтыя насарогі падабаюцца. Ён стаў настолькі разнастайным, настолькі цікавым, што для мяне ён, вот менавіта у 90-х годах, это найбольш для мяне цікавая яго творчасць. Як быццам бы ён памаладзеў. Так, ён у сваіх выказваннях публіцыстычных быў вельмі песімістычным, так? Нават тады здавалася, што празмерным,
мы ведаем после падзею 94 году, и он так писал, что все, над Беларусью змрок, над Беларусью там просто то и отбывается, что у Германии после 33 году. И тогда нам сдавалось, ну, Василий Владимирович, ну, перегибаешь, ну, так, ну, ну может, авторитарное нечто, ну, уже не настолько. Теперь мы разумеем, что он шмат что продбашил. Вот. А творчесть его стала просто дивосная. Чем больше у нас было кепска, тем больше он апокалипсис, который над нами отбывался, он его описывал с таким неким азартом, с такой экспрессией, что для меня это самый сапраўдны цуд. Беларускія грамадскія дзеячы, журналісты, вось у прыватнасці таксама Сергей Абламейка, беларускі журналіст, кажа, што Быкаў гэта самы вядомы ў Беларусі і ў свеце творца, які ў максімальным ступені акумуляваў, прадэманстраваў народны архетып беларуса. Разам з тым, заўсёды, калі чытаў творы Быкава, мяне не пакідала такое пачуццё, як быццам бы спадар Васіль не дае нейкай надзеі. Гэтыя творы напоўненыя трагедыяй, гэтыя творы напоўненыя трагедыяй у такім грэцкім, нават класічным сэнсе. І разам з тым, здаецца, а дзе ж хэппі-энд, дзе нейкая надзея на будучыню? Ці можна знайсці ў Васіля Быкава вось нейкі такі промень, які дае перспектыву для будучыні? Так, Быкаў – это першы пасляваенны трагік. Даваенны трагік самы найвялікшы, як вы знаеце, бо Янка Купала, і Быкаў любіў Купалу за пачуццё трагічнага. Трагікі часы, яны такое пішуць, так могуць надаць такую празмерную выстроню гэтай сітуацыі, каб не напалохаць нас, а каб мы не былі такімі, каб мы сказалі, да не будзем мы так, да мы вызвалімся, да мы не будзем як тыя бараны ісці, і каб нас гэты сахно асабіст з мёртвым не баліць нішчу, да не трэба так. Трагікі так пішуць, каб мы абурыліся дзеяннямі гэтых герояў, каб мы самі не сталі такімі вось рабамі. І таму Быкаў гэта рабіў адмыслова, это правакацыя была своеасаблівая для народа, каб ён не быў занадта такім мяккацелым, занадта такім рабскім. Але і ў Быкава ў позніх творах ёсць надзея. Напрыклад, тыя ж насарогі ідуць, якія я раю перачытаць, там ёсць надзея. Там племя, якое спярша ой, баіцца тых людзей насарогаў, мутантаў, якія нападаюць, якія там зневажаюць нас, і племя, якое хоча адкупіцца і маісам, і жанчынамі, і тым і сім, нарэшце дае адпор і ў фінале ўсё ж такі перамагае. Таму позні Быкаў дае надзею, ён кажа, і вы перамагайце, і вы рызыкуйце, і тады штосьці адбудзецца. Спадар Васіль, напярэдадні ў Варшаве адбылася чытанка вашай п'есы «Васіль Быкаў і ягоныя д'яблы». Для тых, хто не здолеў пабываць на гэтай імпрэзе, раскажыце, калі ласка, пра што тут гаворка, пра якія вось сумневы і ваганні ў жыцці Васіля Быкава вы распавядалі? Я рабіў гэту чытанку супольна з тэатрам «Дзея другая», і ў нас там была музыка Сергея Пукста, ён там выконаваў адну з роляў, удзельнічала Алена Баярова, Вольга Каралёнак, Даніла Ганчарова, які быў шыкоўным там мастаком і таксама выканаўцам. Мы стварылі партрэт Быкава. Гэта была такая нават тэатралізаваная лекцыя «Партрэт пісьменніка». Вот пра тое, што мы гаварылі, мы пра гэта таксама выказваліся. Як ён імкнуўся спярша стаць мастаком, як ён хацеў пісаць, як яго мучылі гэтыя рэдактары, як ён спадзяваўся, што вось яна хрушчоўская свабода, і як затым пачынаюцца рэпрэсіі другой палавы 60-х гадоў, як яго прыніжаюць гэтымі прэміямі, ён прымае іх, і як ён нарэшце вызваляецца. Вось пра гэта мы гаварылі, гэта мы чыталі, гэта мы разыгрывалі, і надалей спыняцца над гэтым не будзем, і з восені пачнем рэпетыцыю, каб гэта ператварылася ў паўнавартасны спектакль. Наша задача паказаць Быкава жывым чалавекам, не помнікам, не апосталам нацыі, а чалавекам, які быў жывы, часам слабы, часам не вельмі упэўнены, часам злым на сябе, але які знайшоў сілы змагацца супраць сістэмы, знайшоў гэтыя сілы, не будучы ў душы героя. І ён выніку стаў героем. І гэта цудоўна, гэта выдатна, гэта мусіць і нас таксама натхняць. Спадар Васіль, вось калі мы кажам пра маладое пакаленне беларусаў, пра моладзь, мне падаецца, што, на жаль, не ўсе, можа, так добра ведаюць Васіля Быкава, многія проста не заспелі яго нават ужо жывым. Таксама калі паглядзім на тое, што адбываецца ў школах, у дзяржаўных медыях, у прыватнасці, на сайтах дзяржаўных медыяў дагэтуль няма нават узгадкі сёння. 100 гадоў ад нараджэння Васіля Быкава і нават няма згадкі. На вашу думку, што найперш важна было б пачытаць маладому беларусу з Васіля Быкава? Важна пачытаць яго самы першы твор 47-го года «Да пякло», дзе ён цудоўна паказвае сістэму даносаў. Калі малы хлопчык піша даносы на старшыню калгаса і дзякуючы тым даносам становіцца там галоўным камсамольцам у вёсцы.
Да, ей первый его твор знакомый «Страта» 56-го года. Жаунер перемогая, там, забивая нацистов, але забитая его сябр, и это смерть, и она, что называется, отрушивая радость от перемоги. Далее «Одна нож» 61-й год, когда нацисты белорусы опинаются в подвале замураванным и вымушены там посябровать. Але наш все-таки раб системы, и в вынику того, что он раб системы, боится свое начальство более, чем нацисту, забивая этого немецкого солдата, который перед этим ратовал ему житье. «Мертвым не болит» 65-й год. Твор, где свое, но уже особистый командование страшнейшее за тех самых нацистов. Вось. Затем перекидываемся в 90-е годы. Это «Свист», цудоўная алегорыя сённяшняга жыцця, інтэграцыя, постапакаліпсіс, што нас можа магчыма чакаць у будучым. І, канешна ж, насарогі ідуць. Пра тое, што па-любому любая насарожная раць, яна можа быць пераможаная, калі мы перастанем баяцца і зможам дамаўляцца. Бо сёння пакуль што, на жаль, не ўмеем мы дамаўляцца, а толькі сварымся, крыўдзімся, і нічога ад гэтага добрага няма. Трэба дамаўляцца, трэба быць смелымі, разумнымі, файнымі, і тады ўсё будзе шыкоўна. І тады быкаў будзе з неба на нас глядзець, і нарэшце усміхнецца і скажа, ну, значыцца, не дарма. І сапраўды мы станем файнай еўрапейскай нацыі. Спадар Васіль, вялікі вам дзякую за гэтую размову. З намі на сувязі быў Васіль Транько-Майсюк, беларускі паэт, драматург і літаратуразнаўца. Васіль Быкаў сыграў ключавую ролю ў беларускім грамадскім жыцці. У 1988 годзе менавіта народны пісьменнік напісаў прадмову да артыкулу Зянона Пазняка і Яўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». Пра значэнне асобы Васіля Быкава для нацыянальнага адраджэння, а таксама пра супольнае стварэнне беларускага народнага фронту сёння згадвае палітык Зянон Пазняк. Ён быў чалавекам абавязковым, разумным, надзейным, эмпатычным і негаваркім. Ён быў сканцэнтраваны ў думках, а не ў словах. Васіль Быкаў у 88 годзе, калі ствараўся фронт, зрабіў выбар. Ён стаў на платформу беларускага нацыянальнага адраджэння. Бо да гэтага часу яго пазіцыя была цяжкой, паколькі яго камуністы пераследавалі, ён павінен быў выбіраць неяк такую пазіцыю, каб яны яго не ўгробілі. А вось калі камунізм пачаў валіцца, то Васіль Вадзімравіч стаў на пазіцыю фронта, на пазіцыю адраджэння, на пазіцыю змагара супраць камунізму і камуністычнай сістэмы. Гэта вельмі вялікі быў выбар, вельмі важны, бо гэта вялікі аўтарытэт, ён лічыўся сумленнем нацыі, і калі такі чалавек, як Васіль Вадзімравіч, стаў на пазіцыі фронта, то людзі бачылі, што гэта важна. Прыемная навіна для пенсіянераў, якія працуюць. Лукашэнка даручыў старшыні прафсаюза ўвесці дадатковыя матэрыяльныя стымулы для працоўных пажылых грамадзянаў. Змяніць індывідуальны каэфіцыент заробку плануюць ужо сёлета. Іншыя навіны Беларусі свету ў нашым аглядзе. У Центральном суде Менску разглядают справы Алены Тирашковой, двухразовой чемпионки Беларуси по тайквондо, письменницы и хирургини. Алену обвинувают в уделе у протестах 2020 года. Тирашкова – мать четверых детей, сестра политвязня Максима Винярского. Милиция распрацовывает поправки у административный кодекс, каб цалком забаранить подлеткам алкоголь и электронные системы паления. Теперь неполнолетнему нельга уживать спиртное только у громадских мест, а за то, что он выпье у кватеры, покарать его нельга, и это неправильно, потлумачили у ведомстве. Россия у ночи запустила по Украине 21 беспилотник «Шахет». Под удар трапили 10 украинских областей, 76 населенных пунктов и 61 объект инфраструктуры. На Львовщине пораненные двое мужчин, пошкодженные жилые дома. Шибы повылетали, дети начали плакать. Так страшно. Был такой выбух, аж на все червоным засветилось. У Херсоне потерпела женщина, побитый шпиталь и машины хуткой допомоги. У Донецкой области загинул один человек. Лидер Полночной Кореи Ким Чен Ын выказал полное подтримание России в войне в Украине. У Пхеньяне проводыр КНДР сустрелся с Владимиром Путиным. Наши страны последовательно
отстаивают идеи формирования более справедливого и демократического многополярного мироустройства. Диктатори підписали домову об усеобдимному стратегічному партнерстві. Путін назвав його проривним документом, який дозволяє не спинятися на досягнутим. Принамсі 550 мусульманських пілігримів загинули під час хаджу у Мекку у Саудовській Аравії. Більшість з їх померла від спякоти, один загинув у тисканіні у натовпі. Пілігримки у Мекку штогод супроводжає аномальна гарячиня. За учора саудовські синоптики зафіксували там під 52 градуси. Беларуская скакуня Марія Жодзік зможе представляць Польшчу на сёлетняй алімпіядзе ў Парыжы. Жодзік мае польскае грамадзянства, яна выканала ўсе адпаведныя ўмовы міжнароднай асацыяцыі лёгкаатлетычных федэрацыяў. У 2020 годзе Марія Жодзік падпісала адкрыты ліст спартоўцаў за сумленныя выбары і супраць гвалту. Спадарства, дзякую вам за прагляд. Гэта быў Белсад Зум. Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу добрага вечара.